Проект «Кожная пятница. Родное свое» набирает обороты. Несмотря на то, что он был запущен только в середине декабря прошлого года, он уже стал довольно популярным. А сегодня мы вам расскажем, какие скидки в рамках акции предлагает своим клиентам магазин «Обувной». У апошнія гады ўсё больш людзей звяртаюць увагу на тавары мясцовай вытворчасці. Гэта не проста модны тренд, гэта свядомы выбар на карысць якасці, даступнасці і падтрымкі айчынных вытворцаў. Менавіта гэтую ідэю прасоўвае акцыя «Сваё роднае», якая аб'ядноўвае крамы, вытворцаў і пакупнікоў па ўсёй краіне. У Смаргоне адной з такіх кропак, дзе пакупнікі могуць зрабіць такі выбар, з'яўляецца крама «Обувной». Для многіх жыхароў горада гэта ўжо добра знаёмае месца, дзе можна падабраць зручны і практычны абутак для ўсёй сям'і. Тут шануюць простыя рэчы – камфорт, якасць і разумны кошт. На сённяшні дзень у нашай краме прадстаўлены ў шырокім асартыменце абутак вытворцы ОАО «Лідская абутковая фабрыка». Лідскі абутак вельмі якасны, зроблены па ГОСТу, вельмі камфортны з натуральных матэрыялаў. Апошнія гады лідскі абутак усё больш папулярны і яго выкарыстоўваюць у сваім жыцці не толькі радавы пакупнік, але і прадпрыемствы, якія для сваіх работнікаў закупляюць абутак. З апошніх навін супрацоўнікі нацыяналізаванага фастфуду будуць выкарыстоўваць на працы лідскія красоўкі, таму што яны самы камфортны абутак, каб правесці доўгі час на нагах. Яшчэ асабліва важна на сённяшні дзень канкурэнтная цана ад 30 рублёў на дарослы абутак з натуральных матэрыялаў. Для вытворчасці лідская абуткова выкарыстоўвае толькі натуральныя матэрыялы, такія як лён, бавоўну, натуральны замш – это спілак. У заключэнне хочу сказаць, што кожны грамадзянін і нашай краіны, і суседніх, і ўвогуле замежнік павінны мець у сваім гардэробе як мінімум адну пару лідскага абутку, каб папесціць свае ножкі камфортам, а затым, упэўнена, захочацца купіць на кожны сезон, бо такой канцэпцыі якасці, камфорту, цаны на сённяшні дзень, думаю, знайсці немагчыма. Акцыя «Сваё роднае» нагадвае нам пра простую ісціну. Часам лепшае знаходзіцца побач. Падтрымліваючы мясцовыя крамы і вытворцаў, мы падтрымліваем развіццё свайго горада і ствараем устойлівую эканоміку будучыні.